Домотканка ажно 3 метры у даўжыню. Адгадайце, што з яе атрымаецца новы андарак для цёці Іры. Гэтым разам абмяркуем даўжыню спадніцы. Я тут у адной сарочцы. Ой, не глядзіце. Вось. То бок вось гэта тканіна, домотканачка, которая вось такой шырыні. Прыкладаю сабе яе і бачу, што яна доходзіць, адно да сярэдзіны лыткі недзе. І задумалася я, ці дастаткова мне будзе такой даўжыні спаднічкі. Стала распытваць у людзей, што яны скажуць, і даведалася вось такія цікавыя рэчы. Аказваецца, даўжыня спадніцы магла быць вельмі рознай у залежнасці ад перыяда гістарычнага, ад мясцовасці і увогуле ад таго, ці багатай была жанчына, которая гэты андарак ці спаднічку шылі. Маё першае пытанне было, а пры чым тут грошы? Аказваецца, тыя, хто бяднейшыя і даўней-даўней, насілі доўгія спадніцы, такія, каб не было відаць ног, падэшваў увогуле ступняў. Бо людзі хадзілі босыя большую частку часу, і вось спадніцу андарак меліся прыкрываць ножкі. А чым пазней ішоў час, тым карацейшыя рабіліся спадніцы. З іншага боку, калі з'явіліся боты, такія якія-небудзь баціначкі ўжо ў нашых пань, то спадніцы таксама сталі карацейшымі, каб гэтыя боцікі свае паказаць і імі пафарсіць. Вось, таму мая такая даўжыня спаднічкі больш пасавала б для якой-небудзь багатай мяшчанкі, цалкам можа быць, што і гарадзенскай. Каб вось гэтая даматканая кромачка не абціралася, абшывалі яе аксамітікам. І я таксама ўзяла сабе аксамітік, і з гэтым аксамітікам можна падоўжыць, павялічыць даўжыню спаднічкі. Я гэта сабе зраблю, бо боцікі ў мяне будуць не дужа высокенькія, то каб вось толькі боцікі былі відны з-пад маёй спаднічкі. Буду модніца, не перадаць словамі. Усё астатняе раскажу пазней, пакуль хопіць.